Вітаю вас, паважаныя слухачы, гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. Апошнія навіны, палітычныя навіны Беларусі і свету абмяркоўваем з нашай госці, з паліталагіняй, кандыдаткай гістарычных навук Розай Турарбекавай. Вітаю вас, спадарня Роза. Добрый. Заклікаю вас усіх быць актыўнымі, пакідайце свае пытанні, каментары ў чаце пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечна. А мы пачнем з добрай навіны. У спадарыні Розы Турарбекавай нарэшце выйшаў курс лекцый пра іслам. Іх можна будзе глядзець, 10 лекцый будзе хіба, так? Калі я правильно? Не, яшчэ больш? нет. Там, насамрэч, это 7 лекций, но одна лекция, она у 3 частках, тому у нас атрымалася 10 лекций де-факто, де-юре 7, і таксама 7 відэасемінараў, які таксама вельмі важныя, потому что там прапануюцца трэнінгі і прапануюцца там усялікія там цікавыя рэчы, таксама звяртайце на гэта ўвагу. Ну і, конечно, трэба адзначаць, што вы прайшлі курс. Это платформа Learn for Belarus, но ўсё ёсць у апісанні, як мне казала. Заходзіце, калі ласка, на YouTube-канал спадарні Розы Турарбекавай, шукайце гэтыя лекцыі, курс па ісламе, які дапаможа пазнаёміцца з зусім іншай культурай і прапрацаваць стэрэатыпы пра іслам і мусульман. Вось, усіх заклікаю, падтрымлівайце сваіх. Я ўжо трошкі паглядзела, сапраўды, вельмі добры запіс, вельмі цікава слухаць, і увогуле гэта вельмі далёка ад нас, але, як паказвае практыка апошніх гадоў і у прынцыпе нашага жыцця, што нічога далёкага не бывае, ўсё можа адразу і раптам стаць проста тваім і блізкім. Вось. Так, хвілінка рэкламы скончана, пачынаем нашу, хацела сказаць, лекцыю, наш эфір, і пачнем з навіны. Расія фактычна вярнула пашпартны кантроль на мяжы з Беларусю. Раптам сёння мы прачыталі такую навіну, і ўжо з'яўляецца чэргі. Спадарня Роза, як вы лічыце, для чаго робіцца менавіта вось такое цяпер? Гэта пытанне кантролю міграцыі, бяспекі, гэта вось менавіта чаму цяпер? Гэта ж можна было зрабіць, там, не ведаю, год таму, 2 гады таму. У нас любяць спецыяльна на зло нешта там рабіць людзям, якія, напрыклад, спрабуюць паехаць у Беларусь з Еўропы ці іншых краін, вось зрабіўшы колу, не праходзячы памежны кантроль, вось так. Што адбываецца? Ну, я так зразумела, это звязана з тымі зменамі, якія адбываюцца зараз у Расіі. Я маю на увазе і праблемы з інтэрнетам, но это не самае такое першае пытанне. Першае пытанне — это ўсё ж такі бяспека, таму што мы бачым апошнія некалькі тыдняў, что ситуация у России, я маю на увазе, у российских городах пагаршаецца, нават у Москве і Санкт-Петербургу. Вось, і гэтыя налёты украінскіх ПЛА, яны вось як бы з майго пункту гледжання не вось так падштурхоўваюць міграцыю расійскіх грамадзян. І для расійскіх грамадзян, конечно, самый такой прывабным месцам з'яўляецца Беларусь, таму што яны заўсёды гавораць пра то, што ў Беларусі там так усё добра, чыста, танна, і з рускай мовай усё так добра, і нават з карткай МІР там, ну, ведаеце, саюзная дзяржава там працуе, як бы вось у гэтым выпадку, напрыклад, у такім накірунку. А расійскаму кіраўніцтву это, я думаю, не падабаецца, таму што адток насельніцтва, і таксама, мабыць, яны разважаюць пра тое, што, мабыць, трэба зрабіць мабілізацыю другую. Я маю на увазе вось на вайну з Украінай. І, конечно, вось апошнія там навіны, апошнія кейсы наконт того, што вось кого-то там не пусцілі, таму што гэты чалавек павінен быў ці там, я не ведаю, з ваенкаматам гэта нешта звязана.
Вось і ввогуле это такая цікавая навіна для мяне, таму што я займаюсь даследаваннем саюзнай дзяржавы, і для мяне вось это відавочна, што ўсё ж такі у гэтай саюзнай дзяржавы ёсць нейкія межы. І вось, напрыклад, пытанне адносна міграцыі, адносна бяспекі, адносна там, я не ведаю, якіх там пытанняў, яны у прыярытэце, калі мы параўноўваем гэта з такімі, ну, як бы, іншымі накірункамі. Таму ўсё ж такі саюзная дзяржава не з'яўляецца дзяржавай, не з'яўляецца едынай прасторай. У гэтым выпадку я маю на ўвазе перамяшчэнне лиц. І вось введение гэтага пагранкантроля, яно як бы сведчыць аб тым, што у такіх выпадках як бы дамовы яны могуць і не працаваць. Я маю на ўвазе дамовы, напрыклад, пра перасячэнне мяжы, безкантрольнае, там вольнае і так далей. Таму што і Беларусь, і прабачце, і Расія таксама, они дэманструюць трэк у бок пагаршэння палітычнай вось такой сітуацыі. Я маю на ўвазе усіленне дыктатуры, усіленне таталітарных практык. І кожная у гэтым выпадку, кожная дзяржава, яна, па-першае, думае о сябе, о сваіх дзяржаўных, асабістых дзяржаўных інтарэсах. Я маю на ўвазе нават асабістыя інтарэсы Лукашенка і Пуціна, так, і іх планаў. Таму як бы это такой паказчык, ну, я ввогуле як бы не чакала іншага, таму што калі будзе пагаршацца сітуацыя ў Расіі, адток пайдзе, мабыць, ім болей, таму што не бачна, як это, не бачна ніякага выйсця з таго, што зараз робіцца на фронце. Нават перамовы наконт перамір'я, перамовы наконт таго, што будзе, там, я не ведаю, можа, нейкі мір будзе, і гэтак далей, яны вельмі такія, ну, з майго пункту гледжання, такі адсотак поспеху тут невялікі. Ну, як і па Ірану таксама. Я вось зараз зачыняю навіны, новая навіна адносна таго, што амерыканцы і іранцы зараз пачалі ўсё ж такі перамовы, там спынілася эта аперацыя «Проект Свабода». Вось, ну, калі мы з вами далей будзем пра гэта гаворыць, это трэба ўсё ж такі з пункту гледжання канфлікталогіі аналізаваць і казаць, чаму я так настроена скептычна. Это не таму, што я не хачу, не жадаю міра, таму што ўвогуле стороны не зусім здольныя зараз весці канструктыўныя перамовы. Добра, да Ірана мы яшчэ вернемся. Я хацела бы яшчэ проста удакладніць. Мы разглядзелі вось праблему закрыцця межаў з пункту гледжання менавіта Расіі, так? Але ж гэтая праблема, у прынцыпе, яна закранае і беларусаў, калі трэба было раптам з'ехаць з краіны хутка, так? Калі там нехта, магчыма, карыстаўся гэтым свабоднымі межамі, там, калі ціхенька там спрабаваў прыехаць там у госці, так, можа, чалавек, які палітычна не моцна там неяк заўважны быў, да, але проста баяліся людзі і таксама ў абыход ездзілі. Вось як гэта закране нас? Ну, трэба ўсё ж такі удакладніць, дзе введён кантроль. Калі ён уведзён у аэрапортах, это адно, калі ён уведзён там это наземныя пуці, гэта іншае, калі гэта введзено нават на чыгунцы, это трэцяе, таму трэба удакладніць. Это па-першае, па-другое, канешне, зачыняюцца. Усе таталітарныя рэжымы, яны як бы здольныя зачыняцца, яны імкнуцца зачыняць сваіх грамадзян у гэтай клетцы. Вось, і тое, што зараз адбываецца, гэта, конечно, дрэнны такі тренд. Вось, і я не ведаю, калі ён спыніцца, калі мы будзем разважаць пра тое, што гэтыя дыктатуры маюць такой персаналісцкі характар, тады ўсё ж такі як бы тэрмін жыцця гэтых рэжымаў ўсё ж такі скарочаны, я маю на ўвазе
чисто фізічна, я маю на увазі, конечно, годы жыцця дыктатараў. Вось калі будзе адбудоўвацца сістэма ўсё ж таки больш таталітарная, тады уже будзе горш. Таму як бы пасля, напрыклад, да фізічнага ўхода дыктатару, мабыць, гэтая група, которая кіраўнічая група, так, яна будзе зацікаўлена на такім захоўванні гэтай сістэмы, і тады нічога добрага тут мы можам і не ўбачыць. А вось і там будзе шмат такіх развілак усялікіх, там, ці это будзе больш ваенная хунта, ці это больш нацыяналістычная, там, я не знаю, дыктатура, ці гэта будзе ўсё ж таки больш-менш такой адэкватны, як бы такой накірунак, калі я там палітычная эліта, напрыклад, у Расіі ці ў Беларусі пасля сходу Лукашэнкі і Пуціна, яны як бы будуць жадаць перезагрузить вось адносіны, не сістэму, а адносіны, напрыклад, з Захадам, і з якім Захадам яшчэ невядома, я маю на ўвазе США ці Еўропа. Вось, і якія будуць умовы, якія будуць у них разважанні пра стратэгію, пра тое, як трэба ставіцца да людзей, як трэба ставіцца да іншых пытанняў. Ну, першае пытанне, конечно, это вайна, і другое пытанне адносна палітычных рэпрэсій, палітычных практык, вось, якія так или інакш яны суправаджаюць вайну, ці ваенны вось гэты стан, таму што яны ўспрымаюць сітуацыю як для сябе, як небяспечную, нават у тым выпадку, калі яны былі ініцыятарамі вайны, я маю на ўвазе Расію. Но зараз яны уже так не ўспрымаюць сітуацыю, таму што, ну, ввогуле, тое, што адбываецца, это, ну, ўжо ёсць пагроза непасрэдна, ну, такая прямая пагроза нацыянальнай бяспекі. І вось у гэтым выпадку усе дзяржавы без выключэння яны ідуць по пуці такого усілення дзяржаўнага контроля за краінай, за людзьмі, і у гэтым выпадку нават ва ўкраіне павінны адбывацца вось такія прыклады усиления дзяржконтроля, нават аўтарытарныя нейкія інструменты, таму што военное положение, военная ситуация, яна іншага палітычнага кіраўніцтва, это як бы у гісторыі не шмат прымераў, якая дзяржава могла бы параллельно з вайной ўсё ж таки сохранять у полном объеме демократычныя інституты і працэдуры. Ёсць такія краіны, напрыклад, Ізраіль, не заўсёды, но ўсё ж таки яны могуць, ну як, у них ёсць нейкія такія, не ведаю, такая традыцыя, такія уже наработаныя, да, інструменты, калі выборы ёсць, демократія працуе, но там ёсць таксама і ухудшэнне сітуацыі, таксама со свободамі, нават в Израиле. Потому что это связано, как правило, это связано с войной, с военной политикой. А уж такие диктатуры, как Россия и Беларусь, ведаете, им особо и повода не надо поселять это репрессивный режим, а тут такие, как бы, такие оправдания буквально, такое оправдание для ведения моментально вводится. И да, и общество все время находится в состоянии такого шока. Это касается российского общества, это касается и белорусского общества, потому что безопасностью можно оправдать все, что угодно. А так как сегодня ведется война, то и как бы сильно и не надо искать оправданий. Вот она война, вот там БПЛА врезался там в жилой дом, или БПЛА там врезался в нефтяной НПЗ, отбылась экологическая катастрофа, не до гражданских прав. Главное выжить. Это очень страшный на самом деле такой аргумент, который используется. Потому что люди боятся, и ими легко управлять, когда они боятся. Это касается не только россиян и белорусов. Дарэчы, што думаеце пра парад Пабеды ў Маскве і размовы, якія ходзяць побач з гэтымі навінамі?
Да ничего я про него не думаю, я про него не думаю уже давно. Потому что, ну, уже такая тема, ведаете, мне и про Лукашенко не очень хочется. Мы его уже по костям разбираем, все его фразы, намеки, там, бровь поднял, там, упал, там, или там плохо ходит, ножку волочит. Досталось, извините. Мгм. Я как вам аналитик, эксперт скажу, достало уже это обсуждать, потому что это не предмет для обсуждения. Предмет для обсуждения должен быть, там, я не знаю, тренд, настроение, что с людьми происходит, да, большие социальные, политические процессы или крайние какие-то случаи. Это наши. Это наше экспертное, как говорится. Вот это, что там Лукашенко сказал, куда он посмотрел, в какую сторону упал. Ну я там, про упал гэта зараз не пыталась, я больш пыталася пра тое, про Барата, что ці та же самая история. чакаць нейкіх пагроз вось у гэты дзень і ці можа ну нешта конечно, здарыцца менавіта чакать. там, Ну, да? конечно, чакать. Парад Победы — это ритуал, который призван как бы продемонстрировать, что Россия не одна. Вы знаете, что туда каждый год приглашают иностранных гостей, чтобы продемонстрировать. И это демонстрируется не столько для внешнего мира, сколько для внутреннего потребления. Вот, но из года в год одно и то же. Фица летит, неизвестно каким маршрутом летит, через там, не знаю, какие-то там третьесортные пути. Вот, и так далее. Ну, в этом году там они повесили сетку. Если я видела правильную фотографию, то есть если это правда, если это не фейк, имеется в виду, да, сетка от дронов, вот это самое, наверное, тяжелое сейчас из всех последних военных лет для России проведение, я имею в виду время для проведения парада. Ну, я рада за них, что я могу сказать. Вот. И за всех рада, кто будет там находиться на трибунах, вперед. Фашисты отмечают победу над фашизмом. Уже надоело это комментировать. Пагналі тады з вами адразу вось проста цяпер у Ерэван, у Арменію. Вось пакуль Беларусь і Расія ўсё больш ізалююцца, у Ерэване праз 2 гады пасля таго, як Лукашенко сказаў, што нікому ў Еўропе Арменія не патрэбна, аднім нам яна патрэбна, толькі вось мне, толькі Беларусі. Вось Ерэван збірае на еўрапейскі саміт кіраўнікоў еўрапейскіх дзяржаў і таксама туды запрасілі і Уладзіміра Зяленскага і Святлану Ціхановскую. Вось гэтымі днямі там праходзілі сустрэчы. Спадарня Роза, што цікавага б вы абзначылі пра гэтае мерапрыемства, чым яно чапляе і увогуле як на гэта глядзіць у прынцыпе Расія, Пуцін, гэта ж напэўна бесіць усё. Конечно, он злится. Но тут, видите, самое главное, что на самом деле, как я уже и говорила, наверное, год назад, Кавказ уходит из сферы влияния. Это, наверное, самое страшное для России. Вот они, конечно, сейчас всячески укрепляются в Грузии и не безуспешно. Вот, к сожалению, да, но, как это ни странно, вот этот конфликт поміж Арменией и Азербайджаном, який існував, я маю на увазі вооруженный конфликт, военный конфликт, ён зараз, скончился. І вось гэтымі супярэчлівасцямі нельга воспользоваться, нельга карыстацца. А палітыка России, як і усякая імперская дзяржава, у такім класічным варыянце, я маю на увазі 19 стагоддзя, напрыклад, Давід — это імператор, раздзяляе власць. Вось, і таму яны заўсёды карыстались тымі супярэчлівасцямі, тымі як бы спорамі, якія былі паміж іхнімі там сателлитами. И это былые часткі Советского Союза. И вот Армения и Азербайджан, и их война, яна была корыстна России. Таким чином яна контролировала Кавказ. Базы у Армении, оружие продаем Азербайджану. Азербайджан воюет с Арменией российским оружием, Россия тут выступая уже не гарант, потому что не хапае ресурсов, каб выконваць эту роль. Но зараз мы бачым зусім іншыя тренды. Першы тренд — это тое, что Армения, я спадзяюся, что это канчатковый выбор в пользу Европы. Вот они запросили, конечно, вот этот саммит, это демонстрация, и накануне 9 мая так само. Вот, и туды приехали все, и туды приехали и
ну як бы у будучыні яны будуць чальцамі Еўрапейскага звязу, я маю на увазе Молдову, Майя Санду поехала таксама, конечно же, Зеленского и Светлана Тихановская. И это, конечно, демонстрация, ну просто, ну это такая пощечина, да, и Путину, и Лукашенко с Путиным вместе, да, разом. Таму гэта цікава тое, што зараз адбываецца з майго пункту гледжання кардынальныя геапалітычныя змены ў гэтым рэгіёне. Не ведаю, я думаю, што калі Путін зберэцца, я маю на увазе, калі скончыцца вайна, і ён яшчэ будзе жывы, там, я не ведаю, там неяк у улады і так далей, тады расіяне яны будуць нешта рабіць і на Каўказе, і ў Цэнтральнай Азіі таксама. Таму што і на Каўказе, і ў Цэнтральнай Азіі зараз адбываюцца вось гэты геапалітычныя, ну, на Каўказе больш рэзкія, больш такія яскравыя, больш нам бачныя, а ў Цэнтральнай Азіі яны адбываюцца не такімі яскравымі, не такімі, не ведаю, бачнымі, но там таксама адбываецца такая, вы ведаеце, трохі такая змена такіх акцэнтаў, таму што вы, мабыць, не заўважылі, а я сачу за тым, што зараз робіцца, напрыклад, у Казахстане, Узбекистане. Такаев и Мирзиёев, они наладили такие добрые контакты, коммуникацию с администрацией Трампа, и они отдали Трампу шмат таких цікавых контрактов на добычу этих полезных ископаемых, например, да, что Трамп, да, и они же вошли в этот Совет мира, причем и Казахстан, и Узбекистан. Казахстан нават даже будет досылать своих своих военных в Газу. Для меня это, понимаете, там настолько геополитические ситуации так вот прямо на глазах начинают меняться. Вот. Уже не говоря о том, что в целом Центральная Азия и Китай, например, да, Китай сделал все для того, чтобы Центральная Азия все больше и больше была заинтересована, втягивалась ресурсно там и так далее в Китайскую Народную Республику. Поэтому вот в таких как бы больших трендах уже видно, что война России в Украине принесла России очень много чего плохого для нее, для ее интересов. И она ничего с этим пока не может сделать, потому что все ее усилия направлены на Украину. И экономическая ситуация, положение в России падает, особенно она падает там, где это периферия, да, например, Сибирь, или там уже Поволжье, но в Сибири вы видели, что было, я имею в виду со скотом, что было. Вот, и там какое недовольство в целом накапливается. Во что это выльется для внутриполитической ситуации? Сложно предугадать, но ничего хорошего можно там не... Может быть, им удастся, конечно, сохранить контроль, но при всем при этом еще отвлекать свои ресурсы, чтобы снова переустановить свое влияние на Кавказе и в Центральной Азии. Но это, знаете, задачка такая очень сложная. Таким чынам мы можем казаць яшчэ рано пра гэтае казаць, што ўсё больш постсавецкіх дзяржаў, якія маюць гэтую дамінанту ў Маскве, так, яны, ну, не ведаю, можа, нават і ў бліжэйшыя гады, так, вось гэтая прастора канчаткова перафармуецца, так, і дамінуючай Масквы ўжо больш не будзе. Нет, это не будет отбываться так хутка, особливо это датычыцца Центральной Азии, но что датычыцца Кавказа, так это докладно. Может быть, мы бачым, напрыклад, российско-азербайджанскі, да, такі дыпламатычны конфликт, вот это непоразумение, это такие смелые поводины Алиева на конт, он выбрал Зеленского, Зеленский доехал до Баку, и потом Зеленский был в Армении. Это что означает? Ну, вот, например, Зеленский в Центральную Азию он не доезжает, потому что не запрашает. Вот, и тому вот, недзе больш будзе бачна, а недзе менш, потому что у Центральная Азия все ж таки она больше залежная от России.
мае такую вельмі вялікую мяжу з Россией сухопутную, и она недобро оборудована, уже не говоря о тех военных полигонах, коммуникационных этих самых путей, которые ограничивают Центральную Азию, потому что она замкнута внутри континента. Вот, поэтому ее зависимость буквально, да, там, критической инфраструктуры, в военном смысле, там, и плюс там еще экономические, конечно, люди, я имею в виду русскоязычное население в Центральной Азии, конечно, заставляет действовать очень-очень аккуратно. Но, понимаете, вот это я это движение называю не поворот такой, знаете, а я это называю дрейф. Это буквально дрейф от России, очень медленный, прямо постепенный такой, чтобы, не дай бог, не зацепить. Но вот я читала последнюю статью на конт визита Кириенко в Узбекистан, и это такой был звонок, что Кремль сильно беспокоится относительно Центральной Азии, в частности, одной из самых важных стран Центральной Азии, я имею в виду Узбекистан. Узбекистан является, как вы знаете, поставщиком трудовых ресурсов. Вот, поэтому он приехал туда не зря, там они открыли не то ли памятник Пушкина или Достоевского, ну, знаете, все эти как это, якоря, да, эти русского мира. Вот, но да, конечно, Мирзиёев приветствует, там, привечает, но параллельно он то же самое делает с Трампом, Си Цзиньпинем, диверсифицирует торговые пути, а самое главное, Центральная Азия сейчас делает все для того, чтобы наладить отношения между ними и Афганистаном, чтобы у Афганистана с Пакистаном война закончилась. Потому что это известное желание центральноазиатских лидеров пробить себе дорогу к морю через Афганистан в Пакистан. Тогда очень многие вопросы могут сняться. Но, конечно, это вопрос не 5 лет, это вопрос 50 лет. Если сохранится. Але некія працэсы мы ўжо і заўважаем, і яны даволі відавочныя і значныя, скажем так, у нашым гэтым рэгіёне. Гаспадарня Роза, вось калі ісці далей, апошнім часам усё часцей я бачу такую рэакцыю, што канфлікты ад Украіны да Ірана, яны нібыта пачынаюць злівацца ў нейкі адзін працэс. Ужо. Ці пагадзіліся б вы з гэтым, так, ці сапраўды гэта ўжо не проста асобныя войны, а нешта больш сістэмнае? Ну, это не зусім сістэмнае, но ўсё ж таки, да, тут як бы, калі яны синхронна пачынаюцца і пачынаюцца з тымі суб'ектамі, якія задействаваны і там, я маю на увазе, напрыклад, Іран, да, сам ён з'яўляецца зараз прямым суб'ектам у гэтым канфлікце і косвенным суб'ектам у іншым канфлікце. Ён пастаўляў так шмат оружия і так далей. І таксама і Расія, яна з'яўляецца ініцыятарам вайны, да, агрэсарам. А у конфликте между Злучанымі Штатамі і Іраном яна з'яўляецца косвенным суб'ектам. Гэта відавочна, што она пастаўляе разведінфармацыю, што яна там дапамагае Ірану. Вось і Кітай таксама, напрыклад, да, і Кітай з'яўляецца косвенным суб'ектам і там, і там. Вось. Ну, про Украину таксама мы можем говорить, что яна з'яўляецца прямым субъектом, ну, собственно, на территории Украины ведется война, яна веде священную оборонную войну, и с другого пункту гледжання мы бачим, что яны оказывают фасилитаторские военно-технические послуги странам Персидской затоки, как яны смогли отстроить свою систему паветранай, да, обороны, потому что Злучаныя Штаты яны не зусім имеют гэты опыт, я маю на увазе вось гэту дронную войну, да, а зараз войны дронные. И калі мы с вами убачым, напрыклад, тыя дамовы, якія ёсць і падпісаны, якія зараз працуюць і якія могуць спрацаваць у выпадку, калі вось, напрыклад, вайна будзе разгортавацца ў Персідскай затоке, вось, тады мы с вами можем убачыць, што гэтыя войны яны не зусім рэгіянальныя, яны так звана трансрэгіянальныя. Потому что, ну, напрыклад, у войну ва Украину туды як бы больше вовлечены, ну, не ведаю, краіны Евразвязу. Яны не хочуць вовлекаться ў гэты конфликт Персидской затоки, но час ад часу яны павінны неяк рэагаваць, потому что на іх базы таксама падаюць гэтыя бомбы і так далей.
И Трамп их, он призывает их, да, принять участие в очистке Армузского пролива. Они говорят, это ваше, вообще, на самом деле, я думаю, по закрытым каналам они должны ему сказать, в конце концов, ты заварил кашу, расхлебывай. Это ты, Персидский, этот самый Армузский пролив работал до тебя. Все было хорошо. Ты прилетел, ты все испортил. Вот, то есть, ну, как бы, и почему мы должны платить кровью наших военнослужащих за твою заварушку, которую ты до сих пор не можешь закончить. Вот. Но во всей этой истории мы с вами видим, что это Восточная Европа и Ближний Восток. Нестабильные регионы, которые стали таковыми благодаря агрессии с одной стороны России, а с другой стороны, ну, понимаете, назвать Соединенные Штаты агрессором, Израиль агрессором, но нет, но они рыхтовали эту операцию, з якой мэтай не зусім было дагэтуль зразумела. Зараз як бы вызначылись со сваімі метамі, я маю на увазе Злучаныя Штаты. Іх мэта спыніць ядерную программу Ирана, ну тоже мне кого удивили. Но это давайте оставим в стороне. Вы меня спрашиваете, сливаются ли эти две войны в одну? Нет. Вот. Но то, что происходит вот эта транснациональная связь двух вооруженных конфликтов, мы с вами можем сказать, что есть регион Восточной Европы и регион Персидского залива, Ближнего Востока, как нестабильные регионы, которые, если там не потушить, да, если не замерить, то будет разрастаться. Будет разрастаться или будет вот так вот, извините за выражение, полыхать. И со временем кто может вовлечься в эту войну, там, в Персидском заливе или, например, в Восточной Европе, я имею в виду российско-украинскую, да, войну, неизвестно. Очень много неизвестных вещей происходит. И, например, вот я сегодня обращаю внимание на то, как там в самом-то регионе понятно, как реагируют. Да, они в ужасе, они хотят, чтобы война закончилась, но чтобы, конечно, с победой Соединенных Штатов, если там, например, речь идет об Объединенных Арабских Эмиратах. Но вы видите, вся старая конструкция международных отношений, например, таких организаций, как ОПЕК, она ломается. Вот вы меня спрашиваете, будет ли большая война? А я бы хотела сказать, а какая по выходу будет система международных отношений? То есть на сегодняшний день мы видим, что старая система международных отношений — система взаимных обязательств в рамках региональных организаций, таких, например, как ОПЕК. Ну, это не совсем региональная, это отраслевая организация, да? Организация стран-экспортеров нефти. А вот эти все старые институты, которые зарекомендовали себя, мы знаем, что на это можно смотреть как-то там, на стабильные какие-то, они ломаются. Они ломаются. Да чаго гэта можа прывесці, спадарня Роза? Вось калі один за другим будут любая система международных отношений влечет за собой нестабильность, турбулентность и возможность появления новых вооруженных. А ці гатовы і наколькі захад, напрыклад, гатовы да сітуацыі, калі некалькі крызісаў, мы ўжо бачым, што яны ёсць, так, будуць працягваць развівацца, так, і гэта ўсё будзе адбывацца адначасова і зацягнецца? Ну, па-першае, нехта з военных экспертаў еўрапейскіх казаў, у России есть окно до 2030 года. К 2030 году якобы Европа сможет военно перестроиться. Ну, не ведаю. Это его оценка. Это первое. Другое, Европа на самом деле и Злучаныя Штаты, ну, по-перше, это Европа, это то, что нас цікавить в первую чергу. Европа не первый раз сутыкается с такого рода кризисом. И яна показывала, что яна здольна як бы пераадолець этот кризис. Вопрос, что будет на выходе вот этого преодоления. И вот тут треба ведать, как-то там Маркс говорил, да, мы знаем одну только науку, эта наука называется история. Так вот, обращаясь к истории, как Европа преодолевает кризисы такого рода. Напрыклад, у 1973 годзе адбыўся энергетычны кризис, и он был звязаны, па-першае, з гэтай апошняй арабо-израильской войной, это 4-я арабо-израильская война, и по-другое, потом была развернута исламская революция в Иране в 79 году. Ну вот этот вот, да, отрезок времени, там, 73 по 79 или там, по 80 год. Сумасшедшие цены на нефть,
а дефицит буквально было так называемое даже нефтяное эмбарго применено арабскими странами в отношении стран, которые помогают и сотрудничают с Израилем. В общем, нефть как оружие, там это, в общем, вы можете посмотреть и почитать этот период. Но Европа тогда впервые задумалась о том, что нужны иные источники энергии, раз, энергосберегающие технологии, два. И к 1981 или 82 году, ну, к 85 году это точно, благодаря тому, что произошла вот эта диверсификация энергии, тогда же стала актуальна там атомная энергетика и так далее и тому подобное, да, были выпущены, вернее, стали разрабатываться энергосберегающие технологии, оттуда родом все эти энергосберегающие лампочки, энергосберегающие приборы там, и так далее и тому подобное. Европа преодолела это, и при этом кто потерял? Потеряли в первую очередь те, кто не смог перестроиться вот в этом индустриальном, да, движении вперед. И кто стал жертвой преодоления этого кризиса? Мгм. Можете себе представить, кто? Советский Союз. Ого. Советский. Это одна из причин, почему Советский Союз рухнул. То есть как бы ситуация развивалась между Ближним Востоком и всем остальным миром. Но вы же знаете, что Советский Союз там в 70-е, например, годы делал ставку на экспорт нефти и газа. Вот. И побочный эффект случился такой, потому что система управления в Советском Союзе была неэффективная, плановая экономика — это вообще туфта полная, конечно. Вот, и она и доказала свою неэффективность тем, что просто-напросто Госплан рухнул, вернее, Госплан обрушил фактически экономику Советского Союза, потому что они не могли предугадать и быстро вот так вот мобильно перестроиться, потому что это такой монстр, который управляется из центра, и он так не может перестраиваться быстро, как делают это европейские экономики. Европейские страны, европейские правительства тогда перестроились, хотя испытали серьезный шок. Вот. Поэтому в этой связи я хочу сказать, кстати говоря, премьер-министр Литвы Ругиненė сказала о том, что эта зима будет очень тяжелой, имеется в виду зима 26-27 годов. Цены, как вы видите, на топливо растут, особенно в Литве это видно чуть больше, чем в Польше, кстати говоря, могу даже сравнить. У нас была такая возможность. И видно, что, судя по всему, то, что происходит в Персидском заливе, это надолго, это будет иметь долгосрочный эффект. Но в европейскую flexibility, resilience, то есть устойчивость, гибкость. Я верю не потому, что я так верю в Европу, а потому что я точно знаю, что в история нам показывает, что Европа как раз-таки благодаря своим этим демократическим институтам, рыночной экономике, продвинутой экономике, она способна преодолеть. Вопрос, кто рядом рухнет. Ну так. Понимаете, трясет-то здесь, а упасть может в другом месте. Спадарня Роза, у нас засталося вельмі мала, на жаль, часу, але ёсць яшчэ пытанне. Днямі Дональд Трамп абвясціў, што пачынае аперацыю па вываду заблакіраваных караблёў з Армузскага праліва. Іран у адказ заявіў, што любое ўмяшанне Злучаных Штатаў будзе расцэненае як парушэнне рэжыму спынення агню. І амерыканскі прэзідэнт расказаў, што краіны з усяго свету звярнуліся да яго з просьбай выратаваць іх танкеры і экіпажы. Што адбываецца, якія перспектывы у гэтым канфлікце? Вось только что пришла новина о том, что ён спыніў часова, временно, заявил о временной приостановке этой операции в Армузском проливе на фоне начавшихся переговоров США с Ираном. Вот. Но дальше верить словам Трампа я не могу, потому что сколько раз он уже говорил о том, что война закончилась, что уже все хорошо, что он уже победил. Но переговоры, видимо, и действительно идут. Он сказал, что идет значительный прогресс. Но пока со стороны Тегерана заявление не очень хорошее. Это означает, что переговоры идут тяжело. Вот, то есть пока вот такая ситуация. Но вы видите, ситуация пока неразрешимая.
Намерение, конечно, вести переговоры есть, но из всего того, что я читала за последние буквально дни, так как уже наконец-то назначили профессионального дипломата, я имею в виду Рубио, да, до этого Кушнер и Витков, и кто-то там еще, господи, Хесгет, боже. Ну, если вы хотите запороть ситуацию, я так понимаю, надо вначале послать Венса, потом Кушнера с Виткофом, и тогда завалятся все переговоры, и в конце надо эту ситуацию спасти. Если надо ситуацию спасти, посылают Рубио. Вот, послали Рубио, значит, ситуация совсем плохая. Вот, они ничего не могут сделать, они не переговорщики, они не дипломаты, они ведут переговоры бизнес, дипломатия и политика и Ближний Восток – это не недвижимость в Нью-Йорке. Нельзя так вести переговоры, уже с Россией тоже понятно, такая же история была. Вот, поэтому Рубио отправили. Рубио придумал, я так понимаю, вот эту вот комбинацию, что они делают, заканчивают эту операцию под названием «Неукротимая ярость». И назвали, ну это нет, не они назвали, американские журналисты назвали операцию Рубио под названием «Экономичная ярость». Вот, но она называется там, по-моему, по-другому, «Пакт свободы», что-то такое. Но не суть. Я спадзяюся на тое, што Рубіо як прафесійны дыпламат усё ж такі ён неяк найдзе нейкую такую развязку, потому что там вельмі складана знайсці гэтую развязку, і там спатрэбіцца, напрыклад, перамовы з Ізраілем, потому что Іран заўсёды прывязвае свае патрабавання к таму, каб Ізраіль спыніў зараз аперацыю ў Южным Ліване, на паўднёвым Ліване. І таксама з ядзернай праграмы. І таксама трэба прызнаць, што ўсё ж такі краіна зараз яна знаходзіцца пад кіраўніцтвам, і там больш значэнне мае зараз корпус стражы ісламскай рэвалюцыі. Вы ведаеце, ну зараз там адбываюцца казні над протестующими, которые вышли в январе. Вот. И тут очень сложно найти эту развязку. Потому что Ормузский пролив – это тот актив, который Иран просто так не отдаст. Вот. Что сделать с этим можно? Ну, можно сравнять с землей Иран и иранский народ, 94 миллиона человек. Я хотела бы спросить у наших уважаемых слушателей, такой вариант есть? Если такой вариант будет, ну, я имею в виду, если будет снова возобновлены масштабные бомбардировки, то это будет вот это вот как раз дорога к этой большой волне. Вот. Другого выхода нет. Надо договариваться, надо идти находить развязку. Сможет ли это сделать Рубио? Я надеюсь. Вот. Но это произойдет не так быстро. И еще не раз будут остановлены переговоры, не раз будут они сорваны, и еще не раз Ормузский пролив будет обстрелян. А вот страховые компании, которые дают страховку морским судам, они фактически все относятся очень скептически к этой истории. Вот, поэтому на сегодняшний день вот пока ситуация такая. Ну, прямо последняя новость вот сейчас про то, что они якобы приостановили эту операцию в рамках переговоров с Ираном. Будзем за гэтым сачыць. Дзякую вам вялікі, што знайшлі сёння час спадарня Розы. Я нагадаю, што апошнія палітычныя навіны Беларусі і свету мы сёння абмяркоўвалі з нашай госці з паліталагіняй, кандыдаткай гістарычных навук Розай Турарбекавай. А для вас у студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся з намі.